запяешь. Посіяла гречиху, посіяла й гречиху, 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 чиху, чиху, гречиху, а уродила й лебеда, да й теперь же не беда, что продала мужика, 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 жука, жука, мужика. Прывітанне, сябры. Вітаем. Зноў з вами кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Іван Кірчук. Сяржук Марков. Так, яшчэ раз прывітанне. І Іван Іванович ужо заспяваў такую жартоўную песню. Вось, таму... Пра жарты? Ну, пра жарты, так. Паспрабуем пра жарты. Старажытныя, можа, і не зразумеем, хутчэй за ўсё. Але спачатку распавяду, што мы сёння будзем гатаваць. Сёння ў нас будзе дэсерт. Дэсерт, а гэта будуць грушы з сырам, з арэхамі, з мёдам, і будзем усё гэта запекаць у духоўцы, таму вельмі ўсё проста, абсалютна. Ну, часам іх называюць яшчэ грушы з мёдам па-радзівілаўску. Таму сёння ў нас такая не сялянская. Панская. Ну, хаця, я думаю, што грушы маглі расці абсалютна у кожнага, і мёд таксама, пчолкі вадзіліся. Як вы там казалі, хтосьці мёд? Любіць, хтосьці пчол. Хтосьці, так, хтосьці здабывае, хтосьці робіць, хтосьці здабывае. Вось, мёд і гэта ўсё, і арэхі. Ну, у нас сёння міндаль, можна і грэцкі, ну, а калі такі вясковы варыянт, можна і ляшчыну, звычайна. Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты», бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. Першае, што трэба зрабіць, гэта разрэзаць нашыя грушы ўздоўж. А я трошки распавяду. Ну, давайте. Ведаеце, заўсёды кажуць, вось беларускі фальклор, гэта такія песні сумныя, доўгія. Цягучыя такія. Это можа быць, але гэта песні будуць паставыя і вясельныя, калі маладая там развітваецца, гэта і далей. Але існавалі жартоўныя песні, існавалі жарты. Не мог наш народ проста спяваць адныя песні. Таму у 85-м годзе я павінен быў скончыць у той час інстытут культуры, ён быў тады інстытутам, і я прывёў на дзяржаўны экзамен сваіх студэнтаў, якія падрыхтавалі даволі вясёлы сцэнарый, які называўся «Мацей і Аўдзей на вячорках у Хрысці». Гэта былі два дзеда, якія жартавалі паміж сабой, і былі іх жонкі Тэкля і Фёкла. Так вось пачынаўся сцэнарый з таго, што сустракаліся Мацей і Аўдзей, і той яму казаў: «Здароў, Мацей, здароў, Аўдзей. Кажуць, ты хварэў». А, паправіўся ўжо. Як паправіўся? Пляваў на грудзі, цяпер на бараду. Вось з такіх, будзем казаць, невялічкіх жартоўных рэчаў складаўся ўвесь сцэнар, таму што жонкі шукалі гэтых дзядоў, а яны любілі залятацца да дзяўчат на вячоркі, і там жартавалі. Яны нават гэтых дзяўчат і не чапалі, але яны былі да таго вясёлыя, што ўвесь сцэнар быў пастроены на такіх песнях, якую я спяваў. Вось такога кшталту. Бо песні жартоўныя таксама ёсць. Так, і даволі шмат. Таму што жарты, калі чытаць такі, выданні, вось, напрыклад, у мяне ёсць анталогія беларускага народнага анекдота і жарта. Вось, і справа ў тым, што, гэта больш для даследчыкаў, напэўна, таму што там і зафіксаваны з дыялектамі. Вось, і шмат якіх жартаў на сённяшні дзень мы проста не разумеем. Ну так. Вось. Першы зафіксаваны жарт, гэта быў пра сцізорык. Сцізорык згубіўся, такі варыянт, як, памятаеце, песню гэтую «Всё хорошо, прекрасная маркіза». А в остальном «Всё хорошо, хорошо», вось тое самае. А у цябе, пані, і сабака здох. Ага, пытаўся... Так, пан тэлефанаваў свайму эканому, звязаўся. Кажа, як справы? Ён кажа, а ўсё нормально, толькі сцізорык згубіўся. Які сцізорык згубіўся? Калі сабака здох, а што ў мяне сабака здох? Так, калі каніны дохлыя б'ёся. І конь здох, а у
астатнім усё добра. Вось, таму такія, ну, цікавыя жарты, але сёння некаторы прапаноў складана зразумець, таму што дзе ў пана, кажуць, дзе ў пана вушы. Ну, і селянін казаў пра тое, што ў пана вушы на каленях. Ён кажа, як? Чаму мне вушы на каленях? І ён кажа, ты чуеш толькі калі да цябе паклонішся да калена, тады ты ўжо толькі чуеш, значыцца там і вушы. Ну, моладзь гэта можа не зразумець. Ну, хаця і гэта такі А я там аднаго актуальныя. дзеда, калі распытваў таксама, ён расказаў мне такі жарт, што, напрыклад, быў такі тоўсты дзед, які падышоў да ўнука, яны там размаўлялі, а ўнук яго пытае гэтага дзеда: слухай, дзядуля, а праўда ты казаў, што вось дзяцей жораў прыносіць? Ну так, жораў прыносіць. І цябе прынёс, і мяне прынёс. Той паглядзеў на яго, што такі тоўсты, кажа: ну, вядят цябе не адразу прывалок. Не так усё просто, Ну. з тым дзедам. Так, ну, глядзіце, што буду рабіць наступнае. Нам патрэбны, як я ўжо казаў, мёд. Мёд у нас ёсць. І сюды нам патрэбна ўбіць 2 жаўткі. Не поўнасцю які, а 2 жаўткі. Таму зараз будзем... Аперацыя. Так, будзе аперацыя жаўток. Так, і будзем аддзяляць. Буль. Буль. Оп, адзін гатовы. Ой. І другі таксама гатовы. Гэта збіваецца. Так, гэта зараз Або трэба перамешваецца ўзбіць. толькі, так? Ну, вось так во. Узбіць, гляньце, якая прыгажосць, які колер. Ужо хочацца з'есці. Можа, не чакаць. Я думаю, можа такі А дэсерт. грушы не чакаць. Хлеб, які батон, Ну масла так, як у дзяцінстве. і наперад. Так, трэба гэта добра вымесіць. Вось. Ну, вы ж таксама, Іван Іванович, вы шмат дзе былі ў экспедыцыях і шмат з кім размаўляеце. Ну, напэўна ж, і анекдотаў, ці зноў нельга тут расказаць. Ну, ёсць такое па анекдотах. Такія з клубнічкай, з перчынкай. Ну, я ж заўсёды кажу, што ёсць такія, якія можна перапрацаваць, калі, напрыклад, адзін мужчына заўсёды хваліўся, што вось такія рыбы лапаў. Прыйдзе, кажа, вось учора такую злапаў, потым кажа, такую злапаў. Ну, аднойчы яго рыбакі падпаілі трошкі і звязалі яму рукі. І кажа, ну як ты там учора? Ой, слухайце, учора злапаў такую велізарную рыбу, такую не, вот з такім вокам. Таму на ўсё можна, ведаеш, яшчэ трошкі дадаць свайго гумару і перапрацаваць. Але якіх толькі няма жартаў, зразумееш, і пра паляўнічых таксама. Якія перабольшваюць. І зноў-такі, як мы і пра прыпеўкі казалі, і пра хібы нейкія ў людзей, гэта ж і зноў-такі п'янства гэтае. Як адзін мужик кажа, гэта ўжо заўцюковы гумар такі. Я думаю, што шмат хто ведае, што аўцюкоўцы беларусы, такая вёска аўцюкі, там яны славяцца сваім гумарам, і там таксама мужик кажа, ой, люблю зімой закусваць бараніны. Яны кажуць, як бараніны, гэта ж, ну, дорага гэта. А як, нармальна, выпіў, а потым кажухом занюхаў, вот табе і бараніна. Вось, ну, такія жарты, гэта ўжо народныя. І гэта таксама звязана, да, з такімі, з п'яніцамі таксама. Так, ну што, зараз вось гэтым нашым, ну як можна сказаць, зноў соус. Мядова-яечны. Мядова-яечна, жоўта-мядовы, жаўточна-мядовы. Трэба абмазаць усе гэтыя грушы. Не, трэба так. Так, абмазваем. Абмазваем. І ў іншы талерку ці ў гэту? А ў гэтай хай яны тут плаваюць. Соляцца. Ну, у гэтым паплаваюць. Абмажам, каб яны паціху, пакуль мы тут будзем займацца арэхамі і сырам, яны ўжо прапітаюцца проста ўсім гэтым. Але, ну, будьце уважлівы, у каго алергія на мёд. Тут трэба вельмі быць асцярожнымі. Так. О. Ёсць. Ось. Наша груша
абмазана ўжо гэтым соусам, а зараз нам трэба зрабіць што? Далей начынне для гэтых груш, і для гэтага мы зробім наступнае. Я думаю, можа мы і тут змесцімся, Ну так. напэўна. Можа мы тут памясціцца. У гэты, глядзіце, мёд, які застаўся, так, у нас з жаўткамі, мы сюды наўпрост рукамі бярэм. Ну, раз груша была руками, Ну, то можна что ж. ўзяць любы хатні такі дамашні сыр. Ну, у дадзеным выпадку гэта салёненькі такі, каб на кантрасце. Паспрабуем гэта зрабіць. Бок можаце ўзяць нават гэтыя фету якую-небудзь. Можна накшталт адыгейскага ці проста звычайны хатні сыр. І проста рукамі вось так расціраеце яго і закідваеце сюды ў мёд. Ось. Так. Так. Може поспівати, О. покуль Так, робиш. зараз пачакайце, зараз заспяваем. Зараз зноў трэба мне, давайте вось гэта прыбяру тое, што нам ужо тут лішняе. Так, а далей просто, ну, можна, канешне, ўзяць вось гэтую скалачку і пабіць там у пакетику гэтыя арэхі, але я ўсё ж таки павыпендрываюся і панаразаю такімі Ну, я поспіваю. пялёстачкамі. А вы паспявайце. Поехал лизер на базар, поехал лизер на базар, ладодары, ладороды, ой, лизери на базар. Кобила яго, ой, палава, щадить лизер, да й тужа, ладодары, ладороды, ой, лизери, да й тужа. Сяди, лизер, не тужи, кожу здымеш, продащи. А з голови буде шоточка, з гривочки, там, з гэтай, всього кобилу розбираєш і що потрібно буде. Що патрэбна быць? Гэта таксама з жартоўных, да? Ну так, тому що як можна, кобила упала і з її нешта робити. Треба заказувати таксовку, коли кобила упала. Совочку, так. Ну, як вось па вашых адчуваннях, калі вы яшчэ каталіся даўно, напрыклад, па экспедыцыях, Чаму? В минулым годзе быў. А, да? Кот Продкаў здымалі фільм. Кот Продкаў, Так. на Палесе. І на Палесе, і я кажу табе, што Беларусьфільм здымалі фільм пра Троіцу, не ведаю, калі выйдзе, і я быў на радзіме. Гэта крупкі каля Ліды, і яшчэ бабуля спявала 96 гадоў, нават некія такія жартоўныя песні, я хачу ў рэпертуар, дарэчы, ўзяць, яшчэ не разбіраў тыя відэазапісы. І ў вёскі Радзівонішкі таксама записывалі бабулю, маю знаёмую адную, ну, таксама ва ўзросце і яшчэ наспявала. Таму в экспедыцыях атрымліваецца, што бываеш. І вось што вы скажаце пра увогуле, наколькі наш народ, беларусы, сябруюць з гумарам? Не, ведаеш, ёсць людзі, якія ад яго не адмаўляюцца ніколі. Напрыклад, вёску Тонеш прыехалі, здаецца, да Дрынеўскіх. І там дзядзька, ён, ну, напрыклад, праз слова заўсёды нешта ўстаўляў цікавае або жартоўнае. Ці прыказкі, прымаўкі, Так, якія... і заўсёды ў яго там кажаш, калі ласка, ён кажа, калі ласка, не каляска, не сядзеш, не паедзеш. Або дзякуй, ён кажа, дзякуй, не дзякуй, заплаціць мусіш. Ну, на ўсё, што толькі ты кажаш, ён знаходзіў некі адказ. Таму гэта залежыць ад чалавека. А тое, што, напрыклад, ну, успамінай Паўлінку, спектакль, каб зразумець, колькі гумару у мове беларускай. Таму вось мой той спектакль «Мацеяў дзень на вячорках у Хрысці», ён таксама быў такім накірунку, каб паказаць, што маглі жартаваць. Ну так, разумелі гумар, таму што не кожны яшчэ, ведаеш, можна так пажартаваць, што і ворага набудзеш сабе за гэты гумар. Так, а можна і атрымаць кудысьці. Можна адбіцца. Сапраўды, і дзядзька Рыгор, ну, Рыгор Барадулін, так, народны паэт Беларусі, таксама вось ушацкі словазбор, там столькі ўсяго, калі маеце яго, ці можаце ў бібліятэку проста прагуляцца. Калі будзеце рыхтаваць нейкі спектакль, там столькі ўсяго. Прыказак, прымавак, ну, ёсць і такія, які мы тут таксама сказаць не можам, але яны зафіксаваны, яны ёсць. Глядзіце, нашы арэхі адправіліся да нашага сыру і мёду. І зараз мы ўсё гэта перамешваем. Будзем рыхтаваць, запякаць? Так.
А думали, будем сыренькими есть? Ну так. Не. Будет запекаться все. Мне вось падаецца, што для аматараў, любителей карыцы ці цынамонаў, як каму заўгодна, таксама будзе тут дарэчы, так. Так, ну што, перамяшалі. І што мы зараз робім? Ты хочаш гэта запякаць? Я буду гэта запякаць. Ну, распаўзецца груша, Я не? буду гэта запякаць. Ці ў те, Глядзіце. маеш такі посуд? Так, маем такі посуд. Казка нямецкая. Бярем нашу грушу, бярем начынне. І вось так. Раз. Ну, вядома, што сама груша, яна ўжо напіталася гэтым соусам, так? І таму вось так. Я б, канешне, лепей гэта рукамі рабіў. Ну, ўжо рабі. Як ёсць. Так. Ну, раблю так. Так. Хвосцік пакідаем. Так. Ну і, вядома, кожную. Так, абсалютна кожную. Гэта, дарэчы, глядзіце, усё ў рэальным часе, усё вельмі хутка. Так. Калі не малых дзяцей, таму што яны ўжо бы лезлі і чапалі бы, дай Ужо паспрабаваць. бы па паловы гэтага б не было, і грушы б уже зменшылась колькасць, Гарэхі правда? па кішэнях. Це правда. Успомніў такі анекдот, што нейкі мужик-трактарыст, і вось ён ехаў на трактары, ну, не будзем казаць, можа, выпіўшы ці не, папаў у аварыю і прыехаў у больніцу і ляжыць. Ляжыць у больніцы, яго там перабінтавалі, ні галавы, ні ног не відаць, а жонка кожны дзень перадае яму там мяса, курэй рыхтуе, і ўсё назад прывозяць. Я думаю, што такое? Што з мужиком здарылася, Заўсёды да? еў. І вось яна вырашыла сама даехаць да той больніцы, прыязджае ў тую больніцу, дабілася ў палату, а ён там забінтованы, не відаць толькі вочы. Яна прыязджае: «Асяроженька мой, а што ж табе яшчэ згатаваць? І рыхтую табе і курачку, і індзючка зрабіла, і парсючка забіла». І ён ляжыць і кажа: «Гарэхаў мне прыязі, гарэхаў». Толькі іх не хапае. Ну, іх пакусаў бы. Ну. Так, ну вон, застаецца яшчэ 3 штучкі, 3 палавінкі. Ось. Ведаеш, у свой час, калі не было вось гэтых зборнікаў з жартамі, дарэчы, вельмі рэдка можна было сустрэць чалавека, які ведаў даволі шмат анекдотаў і на розныя словы. У меня быў якраз сябар Володя Сінельнік, які на кожнае слово мог адразу расказаць анекдот. І ў свой час гэта было Закидывай там. вельмі дзіўна. Чукча, цёшча, і пагналі. І гэта было дзіўна, таму што, а дзе ён гэта ўсё браў? Сёння няма праблемы. Ты ў інтэрнэце можаш знайсці розныя анекдоты, Так, і падпіскі, і кожны дзень табе будуць а дасылаць. потым, пасля гэтага я заўважыў, што шмат юмарыстаў розных, асабліва з Расіі, яны выкарыстоўвалі даволі падобныя анекдоты і расказвалі іх са сцэны як свае жарты. Якія ж гэта свае жарты? Ўсё менавіта, як і музыка ідзе з народу, таму што ёсць карані. Так, так. Недзе з гэтых каранёў бярэцца ўсё. Так. Так, ну што, начынне у нас крыху засталося. А гэтым паліць, А я відаць, думаю, не? так, я думаю, што гэтым мы можам... Тут уже і сок з грушы. І вось зараз глядзіце, гэта ж проста які колер, усё. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Фотаздымачак. Што ж гэта робіцца? Іван Іванович прапануе гэта ўсё паздымаць, пакуль яшчэ нават не гатовае яшчэ. так. Так сама, я думаю, што Можна будзе паказаць сваім гэта сябрам. Можа, хто захоча. падражніцца. Ну, а то ўсё мерэнгавыя рулеты там. Ну што, сябры, зараз вось Да гэты печкі. грушы ідуць нашы ў духоўку. Оп! Ну там не так холодно. Тут так як завіруха. Глядзіце. Ставім сюды на 180 градусаў, прыкладна на 15-20 хвілін. Але пажадана, канешне, каб духоўка ўжо загадзя была прагрэтая. І чакаем 15-20 хвілін. Так, ну што, у нас грушы ўжо амаль што гатовыя. А я прапаную гарбатку. І, ведаеце, ні зялёную, ні чорную, ні
белую свой час набываў у Варшаве, прыязджаў, белую гарбату белую. хацеў даведацца. А потым на фестывалі Камяніца да мяне падышлі музыканты, якія толькі п'юць нашу беларускую гарбатку. Скрыпень. І Скрыпень, Іван-чай, кіпрэй, каму як заўгодна. так, і гэта ж моц нашай зямлі. Гэта якраз той подых зямлі, у якой ляжаць нашы продкі. Яны таксама гэта выкарыстоўвалі. Таму прапаную. І калі збіраеце, трэба, каб ён квітнеў у гэты Так. час. Ён вельмі скрыпень, таму што ён скрыпіць, калі так шух робіш. Маладое вось гэтыя лісце, і таксама кветкі можна збіраць асобна, таму калі запарваеш разам з кветкамі, атрымліваецца такі водар, ну вось сапраўды як не ведаю, ну не кветкі, а Букет такі. мёдам нават нейкім патыхае. Ну вось, ён заварваецца, але мы ўжо можам паціху даставаць нашы грушы, таму што яны гараченькія. Будзем акуратненька вымаць іх з нашай духоўкі. Так. Ой, Іван Іванович, вас потрывожу. Зробім ось так. Ой. Ой. Дарэчы, адразу мёд пайшоў у нос, Пах. і ўсё, не магу іграць. Пах мёду, так? Трэба рабіць А дэгустацыю. будзем перакладваць на талерку, ці будзем тут? А як мы зразумеем, дзе тваё, а дзе маё? Не ведаю. Што будзем даставаць? Ну, прыгожа было. Ну, давайте достанем. Так, я Таму што я, відаць, з'ем 7, а ты адну. хутчэй за ўсё, Ну, так, дарэчы. прыгажэй. Ну. Кладзі 2. Так давайте на одну. Ці на две хочаце? Ну, ось так, 3 пакладзі на одну. Ага. І залівай Так. сметанай. Ты ўсё заліваеш сметанай. Знову сметаны. Так, почекайте, блин. Чакаю. Талерочку. Талерочку. Так, 3. 3 сусветы. Прошлое, настоящее, будущее. Ага. Раз, Ну, або Бог любіць троїцу. два. Глядзіце, тут атрымаўся зноў-такі Соус. соус. Уже без сметаны. У нас увесь... Але пах вам не перадаць. З аднаго боку. Паліць крыху? Так, з аднаго боку тут гэта зёлкі беларускія, з другога гэтыя грушы. А, дарэчы, трошкі грушы. груша нагадвае кабету, ведаеце? Так? Ну так. І мужчынская, відаць, ежа. Так. Хаця, бачыш, першы такі, будзем казаць, яблык Ева дала. Вось з яго ўсё і пачалося. Так жылі б сабе, не ведалі бяды. Так што, будьце асцярожны. Жанчынамі, у Асцярожныя. якіх яблыкі. Так, гэта прыбярэм пакуль. Так, Іван Іванович, наливайте нам гарбаткі са скрыпню. Кажа, што, краёў не бачыш. Так і тут. Яшчэ сюды. О. Так. Ножичок даць? Відэлец? Можна. Можна? Можна. Трымайце. О, мне таксама атрымалася, як у вас можна. О. Ай, прыгожа. А я сваім вялікім. Так. О, а вы переживали, што яны будуць мягкія, разваляцца. Ну, я баяўся. Нічога з іх не застанецца. Відаць, такі сорт? Не. Не, я думаю. Ну, хаця, так, ёсць жа розныя. Ну, тае у роце. Не хапае хрэну з сметанай. Яшчэ крыху селяца і кавалачак мяса. Ну так. Але мне цвердаваты, я не ведаю, як табе. Так павінна быць? Арэхі адчуваюцца. І мёд таксама. І мёд, і сыр. Сыр салёненькі. Вось гэты баланс, ён вельмі-вельмі удалы. Ну, што я хочу сказаць? Я буду гэты дэсерт рабіць, відаць, У хаце. у хаце Дзеткам. і не адзін раз.
Сапраўды, ну таму што ён, па-першае, карысны. Тады давай за поспех. Скрипнем. Скрипнем Скрип. кубачкамі. Скрип-скрип. До речі, успомнив анекдот, коли у войску, ну, хлопці працюють, так, нешта робить, і тачка. І вона скрип, скрип. Прапорщик підходить, каже, а що у вас таке? Він каже, ми працюємо. Повинна скрип, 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 скрип. Вось, павінны скрип-скрип-скрип. Таму, сябры, дасылайце, нагадваем, вам свае рэцэпты, дасылайце свае легенды, свае нейкія... Нават анекдоты. Анекдоты, прыпеўкі, знаходкі ўвогуле, якія ёсць у фальклоры і якія вы думаеце, што усе іх ведаюць, гэта не так. Гэта ведаеце, магчыма, толькі вы і толькі ваше кола родных і сваякоў, а мы не ведаем. Дасылайце нам. І ўжо хутка з вами літаральна праз тыдзень сустрэнемся і будзем гатаваць нешта для вас новае. А на сёння ўсё. Смачна есці, усяго вам добрага. Да пабачення. Пакуль.